Здароўя, грамадскіх, рэлігійных арганізацый і моладзь. Прэзентавалі свае творчыя праекты на адну з самых актуальных тэм сённяшняга часу: як захаваць традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, як абараніць інстытут мацярынства і дзяцінства і перадаць новаму пакаленню адвечныя каштоўнасці. Наталя Бардзілоўская аб фінальных акордах жыццесцвярджальнага форуму. Мама, мне на тебя не оглядеться. Прызнанне ў каханні матулі, шчыраванне пра сяброўства і моц сваёй сям'і, мары пра з'яўленне браціка ці сястрычкі, падзяліцца самым патаемным са сцэны — добрая традыцыя фестывалю. Фінальная кропка далонькі — канцэрт, на які ўдзельнікі і госці ўжо 12 год запар збіраюцца разам. І каб прадэманстраваць адзінства, і каб паглядзець на работы адзін аднаго. Да гэтага фінальнага моманту ўвесь кантэнт творчага форуму застаецца ў тайне і адкрыты выключна для журы. «Далонька» — гэта фестываль конкурса сацыяльнай рэкламы. Работы можна дасылаць па некалькіх намінацыях: інтэрнэт-плакат, відэаролікі, фатаграфіі, малюнкі, літаратурныя творы. Сёлета ўсяго на конкурс было пададзена 108 заявак. Статус фестывалю міжнародны. Сёлета яго пацвердзілі ўдзельнікі з Беларусі, Расіі, Казахстана. Дэмаграфічная праблематыка і захаванне традыцыйных каштоўнасцей сёння актуальна для ўсяго свету. І арганізатары «Далонькі» лічаць абавязкам рабіць свой уклад і далучаць як мага больш іншых людзей да вырашэння важных задач. Те ролики, которые они делали, говоря о том, что жизнь зарождается с первого момента бытия нашего человечка в утробе матери. И я смотрел тогда вот эту все на конкурс поданные материалы, да, вы знаете, я плакал, потому что настолько трогательно все это. Нам же не важно получить эти материалы красивые, важно, что пошло движение, пошло изменение, начались мысли в этом направлении. Мы очень хотели, чтобы участие в нашем фестивале принимали не только профессиональные режиссеры, художники, поэты, люди, которые занимаются этим профессионально, имеют навык и профессию. А именно очень хотели, чтобы эта тема была не безразлична простым людям, которым эта тема интересна и которые вкладывают в нее свою душу. Перш-наперш ідзея і сэнс, але і эстэтыка рэалізацыі, арт вырашэння конкурсных работ таксама было важным. А эмоциональных было очень много работ, они были связаны именно инструментом, который сейчас вот очень модный, популярный, искусственный интеллект, но с душой человека. Это удивительное сочетание. Как такое может быть, для меня всегда была загадка, но оно случилось, да. И мне это очень радует в том плане, что я вижу, что искусственный интеллект не победит человеческую душу. Але ёсць у «Далонькі» і па-за конкурсамі поспехі. Дзякуючы фестывалю многія сем'і рэалізуюць ідэю шматдзетнасці. Многія знаходзяць сваё шчасце і каханне, як, напрыклад, валанцёр Марыя Белашэйкіна, якая год таму удачарыла дзяўчынку Аксану. Семья увеличилась. Я вышла замуж, у Оксаны есть папа. Теперь ждем пополнения. Я желаю фестивалю процветания, больше участников, которым это действительно нужно. Потому что в какой-то момент, наверное, это все заставляет задуматься. Для меня он стал судьбоносным. Абмяняліся навінамі і эмоцыямі, узнагародзілі пераможцаў і прадэманстравалі творчыя праекты. Форум жыве. Наталя Бардзілоўская, Аляксандр Ціхан і Аляксей Пятроў. Першы інфармацыйны.